Доброе утро, дорогая церковь, дорогие братья и сестры, дорогие друзья, гости, все, кто сегодня с нами. Я хотел бы вместе с вами начать это служение с молитвы нашему Господу. И, как обычно, мы с вами открываем Слово Божие. И удивительная книга Псалтырь. Помните, с какого слова начинается книга Псалтырь? Первый Псалом. С какого слова начинается книга Псалтырь? Кто знает? С одного слова. Блажен, друзья. Я приглашаю вас сейчас встать и услышать Божье Слово. Я прочитаю из первого Псалма первый текст. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей. Помолимся. Отец наш Небесный, мы благодарны Тебе за то, что Ты сделал для нас в этой жизни. Мы благодарны Тебе за Твою неизменную любовь к людям. И то, что Твоя любовь открылась нам в Сыне Твоем Иисусе Христе. Благодарим, Иисус, за то, что Ты пришел в этот мир, за то, что взял на себя грех этого мира, за то, что благословил Господь нас, очистив нас, Господи, от всякого греха, от всякой пустоты, от всего того, что, Господи, сегодня разрушает нашу жизнь. И мы приходим, Отец, в Твое собрание, в Твой дом молитвы, чтобы, Господи, видеть Твое лицо, как Твое Слово говорит. Блажен муж или блажен всякий человек, который приходит в Твое собрание, который не сидит, не ходит на совет нечестивых, не сидит на пути грешных и не сидит в собрании развратителей. Господь, мы хотим быть в Твоем собрании, и мы ищем, Господь, чтобы прославить Тебя. И просим, Господи, Духом Святым, созидай наш внутренний мир. Благослови нас сегодня исполниться Духом и прославить Тебя, потому что Ты только один, единый премудрый Бог, достоин славы и поклонения. И мы, Господь, смотрим на Тебя, мы поднимаем наши глаза, Господь, к горнему, к вышнему, к Тебе, Господь, где Ты на престоле славы, где Твой Сын Иисус одесную престолы славы, и где, Господи, сонмы ангелов, которые славят Твое имя. И мы благодарны Тебе, что мы здесь на земле, и можем, Господи, исполняться Твоим Духом, напитываясь им. И просим, прославься в нас и через нас, как Бог Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Светом своим Ты прогнал сумрак ночи, и мне глаза Ты открыл. Всю жизнь мою я хочу быть с Тобою, надежду Ты подарил. Здесь я, чтобы славить, пред Тобой склониться и сказать Тебе, что Ты мой Бог. Ты один достоин, кто с Тобой сравнится, кто так возлюбить меня бы смог. Царь всех царей, высоко вознесенный, прославленный в небесах. С неба сошел Ты, чтоб дать нам спасение, унижен был ради нас. Здесь я, чтобы славить, пред Тобой склониться
мы приходим к Тебе сегодня утром, чтобы прославить Твое имя, чтобы склониться перед Твоим именем, Господи, потому что Ты один достоин всей хвалы и славы, Господи. Настрой наши уши на слышание, открой наши сердца к истине, настрой, Господи, нашу волю, чтобы, услышав Слово, услышав истину, мы могли пойти и исполнять Твою волю, чтобы имя Твое прославлялось через нашу жизнь, и чтобы много людей было приобретаемо для Тебя через это. Господь дорогой, благослови. Мы просим это во имя Иисуса Христа. Аминь. Боже, славный Тебя жажду. Вот я знаю, слышишь Ты меня, Боже. Чем все слова любви, Ты необыкновенный Бог. Хвалу мою прошу, прими. Ты больше, чем вся вселенная, Ты больше, чем все слова любви. Ты необыкновенный Бог. Хвалу прими, Боже, славы душа моя томится, хочет присутствие Твое. Великолепный Бог, сердце мое поет, душа моя томится, хочет присутствие Твое. Ты больше, чем вся вселенная, Ты больше, чем все слова любви, Ты необыкновенный Бог. Хвалу мою прошу, прими. Ты больше, чем вся вселенная, Ты больше, чем все слова
Ты больше, чем вся вселенная, ты больше, чем все слова любви. Ты необыкновенный Бог, хвалу мою прошу прими. Ты больше, чем вся вселенная, ты больше, чем все слова любви. Ты необыкновенный Бог, хвалу прими. Слава Богу. Когда сердце пустое, ты его наполняешь. Когда я как лед, ты меня согреваешь, мой Бог. Когда я как небо, ты так
Доброе утро, дорогая церковь. Сейчас у нас одно из таких самых важных частей нашего служения. Это когда мы зовем наших деток сюда на сцену и просим Бога благословения на них. Детки, все сюда, поднимайтесь, не стесняйтесь. А еще есть кто-нибудь? Я вижу, еще тут кто-то есть. Пошлите. Пошли, пошли. Не стесняйся. Можешь с мамой выходить? О, еще бегут, бегут. Давайте. Кого еще вижу из деток? Можете с мамой выходить. Или с папами. Не стесняйтесь. Ребята, как ваше лето проходит? Хорошо? Это уже месяц, да, вы отдыхаете целый? Все хорошо? Хорошо, давайте тогда мы церковью помолимся над нашими детками. Дорогой любящий Отец, слава и благодарность Тебе, Боже, за то, что мы можем собираться здесь, Боже, что мы можем быть на этом месте. Слава и благодарность Тебе, Боже, за каждого ребенка, который есть в нашей церкви. Особенно слава и благодарность, кто сейчас находится здесь. И мы просим на каждого ребенка нашей церкви благословения Твоего, Боже. Чтобы Ты их благословлял не только сегодня, но и также, когда они уйдут домой и будут неделю находиться, гулять, где-то прыгать, чтобы Твое благословение было с ними. Аминь. Ребята, всех жду на 3-м этаже, поэтому поднимаемся на 3-й этаж. Доброе утро, дорогая церковь. Доброе утро, гости. Сейчас у нас по плану богослужения будет блок объявлений, новостей. И те, у кого есть что сказать, есть чем поделиться, вы можете подготовиться и выйти. Перед этим, пока вы готовитесь, я бы хотел попросить, чтобы вывели QR-коды. Хотел бы немножко вкратце для гостей нашей церкви рассказать о том, что в церкви есть отдельный канал YouTube, где транслируется полностью собрание, где вы можете смотреть в любое время, в любом удобном месте, можете слушать прославления, проповеди. Отдельно есть канал Instagram, где вы можете следить за ходом и жизнью церкви. И отдельно есть Telegram, где вы можете следить за актуальными новостями, мероприятиями, что будет происходить в ближайшую неделю, месяц. Вот. Григорий, прошу. Доброго дня, церковь, все наши гости. Приветствую вас. У меня есть благодарность и объявление. Благодарность за лагерь христианский семейный, который проходил в эти дни, уже 5-й. Вот, мы там были как служители с моей женой. Время такое было благословенное, очень много было людей. Вся столовая была занята, если знаете, кто там был. Зал актовый, где проходят конференции, где у нас проходят прославления и встречи, семинары, был полон. Много было детей. И вот в один из них моя жена спрашивает: а хочешь ли ты ехать домой? Я говорю, как-то нет, не хочется, пока даже не думал про это вообще. Были интересные семинары, были всякие конкурсы, были мастер-классы. И мне понравилось с женой сходить вместе. Был такой, давали задания различные, и мы ходили по станциям. И мы заняли третье призовое место, или второе, не помню. В общем, получили хороший приз. И также были мастер-классы. Я ходил на приготовление свечей. Даже не свечей, мыло. Было мыло. В прошлом году было свечи. Очень понравилось тоже. Моя жена ходила на часы. И привела с собой часы. Настенные, красивые часы. В общем, рекомендую всем участвовать в этом лагере. Уже 5-й год прошел, слава Богу за это. И объявление. Объявление для тех, кому 60+, и для тех, кто к этому возрасту приближается. Если Господь благословит, через 2 недели, 18 июля в 15 часов в этом здании будет проходить особенная встреча. Вот, вас ждет в программе и музыкальные произведения, и христианские песни. Вы сегодня слушали Ольгу Малиновскую, как она пела?
Вот она тоже, она солистка оперы и театра, она будет петь песни, будут звучать здесь музыкальные произведения на различных инструментах. Будет маленький мини-тренинг, угощение, поэтому ждем вас, приходите, будем очень рады. Но для этого нужно записаться, чтобы понимать, сколько будет людей. Спасибо за внимание, слава Богу. Еще? Спасибо, Григорий, за представление. У меня объявление, связанное с нашим прекрасным линго-ретритом, который состоится последнюю неделю июля. Да, вы видите даты с 26 по 31 июня. И меня зовут Ольга Малиновская, я мама 4 детей, 3 из которых уже взрослые, и 12-летний младший с нами. Также я солистка небольшой солистка оперы. Но в прошлом я преподаватель английского языка, я преподавала в лингвистической школе Streamline. И в связи с этим в прошлом году меня пригласили в Линго в качестве преподавателя. Это было для меня сложное время, потому что год назад у меня умерла мама, и спустя месяц мне надо было в лагерь попасть, и я отмовлялась, но не отмовилась, вы поняли, кто меня убеждал. И сегодня я стою на этой сцене с вопросом, почему ваш ребенок, ваш знакомый, молодой человек, девушка должен попасть в наш лагерь, в наш ретрит, лингвистический ретрит. Почему из 3 прекрасных месяцев свободы и лета нужно 1 неделю обязательно попасть в наш лагерь? И, конечно же, первый мой был аргумент, что он христианский, но я подумала, что для многих молодых людей, может быть, из ваших знакомых, это будет контраргумент. Поэтому, как профессионал в этой сфере, я решила подумать над аргументами, которые были бы объективны для человека любого. И первый мой критерий, я хочу сказать, что наш лагерь – это наш ретрит. Мы предлагаем за фактически стоимость проживания погрузиться полностью в атмосферу общения на английском языке. И если вы думаете, что собрались Маша, Оля, Данила и вот какой-то замутили. Нет, это будет на высочайшем профессиональном уровне. Я бы хотела наших преподавателей замечательных представить. У нас будет погружение в язык через занятия ежедневные по 2 пары, чуть меньше 1,5 часов с преподавателем на 4 уровнях. Когда ребята придут, мы будем тестировать их уровень знания языка и затем распределим их мы надеемся, по 4 уровням. Уровень elementary, pre-intermediate, intermediate и upper intermediate. И только подумайте, на уровне upper intermediate будет преподавать действующий, по-английски бы сказали professor, да, действующий преподаватель Минского лингвистического университета Наталья Федосеева. Вы все хорошо ее знаете. На уровне intermediate буду преподавать я. В прошлом я методист, преподаватель, автор учебников и начальник уровня intermediate. Также у нас новый человек в команде Алена, человек с прекрасным, замечательным стажем. И Ксюшу Устименко не надо даже представлять, потому что это человек, который работает в Минской международной школе, где все преподавание ведется на английском языке. Поэтому я вас убеждаю, что уровень преподавания будет просто фантастический. Я не зря обмолвилась, что за стоимость проживания. Дело в том, что второй мой аргумент связан с доступностью финансовой этого ретрита. Я провела небольшое исследование и выяснила, что неделя аналогичного тематического лагеря в Беларуси с проживанием в далеко не таких классных условиях, как на Green Ranch, стоит неделя от 800 до 1200 рублей. В прошлом году мы мониторили и узнавали, что стоимость в среднем языковых лагерей – это около $400 в неделю. Я могу сказать, не называя суммы, что это почти в 2 раза меньше, чем 800 рублей. Так что это очень доступное, высококлассное обучение языку. Аргумент еще классный, то, что мы можем, Бог нас благословил, и это главная такая фишка нашего лагеря, носителями языка. Когда я работала в Streamline, мы очень гордились, что у нас было 2 носителя языка, которые преподавали. И это на самом деле для изучения шикарная точка роста для людей, которые хотят попробовать. И неважно, какой уровень языка. Скажи, Моисей, да? Моисей, где Моисей? Даже если у вас очень basic English, вы все равно сможете общаться на английском языке. Да, а Данила, сколько у нас native спикеров пока? Бог? 5. То есть 5 человек. То есть каждый языковой уровень будет обеспечен своим native спикером.
Третий мой аргумент, светский аргумент. Я хочу вам зачитать фамилии, не фамилии, а специальности или профессии волонтеров, которые будут наливать кофе, общаться с вашими ребятами, которые будут служить. В нашей команде есть врач, магистр исторических наук, программист зав. Отдела международно-финансовых технологий, преподаватели университета математики, преподаватели университетский английского языка, солист Imperial Orchestra, бизнес-аналитик Альфа-банка, преподаватели высшей категории солистка оперы. Все, к чему я это веду, к чему я веду. Этот лагерь будет средой высокообразованных, интеллигентных, классных людей. Вы попадете, и вы просто не поверите этому уровню. И третий, и последний мой аргумент, и я возвращаю нашего светского ключа, я волнуюсь, видите? Все эти люди, посвященные христиане. Если двумя словами вот характеризовать мое впечатление от лагеря, от Линга, это рай на земле. Когда нет бытовых, скажем, забот, когда за все заплачено, и ты можешь погрузиться в атмосферу, где люди любят Бога, люди любят людей, люди высококлассные, успешные, состоявшиеся люди и профессионалы. И для меня это бесценно. Поэтому я сердечно приглашаю. Регистрация заканчивается сегодняшний день, сегодняшняя неделя и следующая. Это уже, наверное, финальные недели, когда нужно принять это решение. И такой постскриптум. Мои старшие дети, Люба и Женя, встретились в Линга-лагере и поженились, и 5 лет счастливо женаты. Моя дочка была в прошлом году, когда она восстановила ходить в церковь, она первым делом начала петь в группе прославления, и второе, она пришла в Линга как переводчик. Моя дочка тоже участвовала. Поэтому я как мама, как профессионал, как светский человек и как верующая христианка считаю, что наш Линга-ретрит – это лучший ретрит лингвистический в Беларуси этим летом. Ольга, очень отлично. Я вам скажу, вы прекрасный продавец. Если больше новостей нету и объявлений, я попрошу Дмитрия Малиновского, он выйдет и с пасторской молитвой. Ну и не только с молитвой. У меня сегодня много открыток в руках. Я в первую очередь хотел бы поздравить наших именинников. И это здорово, друзья, что у нас есть такая возможность поздравить сегодня 6 человек. И если вы сегодня здесь, и если вы не стесняетесь выходить сюда, я попрошу вас выйти за своей открыточкой. Вот. Потому что не все знают друг друга еще. И удивительно, но сегодня, именно 5 июля, празднует день рождения Странчевская Виктория. Виктория здесь? Замечательно. Виктория, мы очень рады, что ты часть нашей церкви. И есть возможность что-то сказать. Поздравляю. С днем рождения. Открыточка. Да, спасибо большое. Я дуже рада встречать свой день рождения сегодня здесь. Это для меня новый опыт. И я очень благодарна Богу вообще за Его заботу обо мне, за людей, которые меня окружают, вот и за вас тоже. Все, спасибо. Виктория, в честь дня рождения тебе сегодня бесплатный кофе. В общем-то, он для всех бесплатный. Ситько Андрей. Есть Андрей? Андрей, ты, значит, с нами онлайн. Мы поздравляем тебя с днем рождения и желаем скорейшего возвращения в церковь за открыткой хотя бы. Булыга Олег будет праздновать свой день рождения завтра. Есть Олег? Не вижу. Не вижу. Туницына Полина, 9.07. Полина с нами. Кто-то видел Полину? К сожалению, нет. Жуковский Сергей, 10. Отлично. Слава Богу. Сергей, поздравляем. Пускай Бог благословит. Открыточка. Микрофон, пожалуйста. Приветствую, дорогая церковь. Большое спасибо и большая честь находиться здесь, получать эту поздравительную открытку. Хочу поделиться, как прошел год. Да. Камеру, чтобы тебя видели хорошо.
Прошедший год был просто великолепным, благословенным. Были взлеты, были падения, были поражения, были победы. Но в этих поражениях даже, в этих победах ты понимаешь, насколько ты близок к Богу, насколько Бог тебя ведет, благословляет, насколько Он милостив, насколько у Него всегда находится для тебя тот божественный именно план, именно твой. Потому что были ситуации тупиковые, были ситуации безвыходные. Но Бог так проводит в этих ситуациях, что ты даже самым лучшим образом, чудесным, не можешь представить, что как Он действует в твоей жизни. Поэтому, и пользуясь случаем, хочу сказать огромное спасибо моей семье, моей жене, моим родственникам, тех, кто меня окружает, и, конечно же, церкви. Потому что церковь для меня – это то место, где ты наполняешься, где ты вдохновляешься, где ты получаешь поддержку, заботу, и где ты понимаешь, что ты не один в этом мире. Слава Богу. Спасибо вам большое. Спасибо, Сергей. Рада за тебя, что ты вышел из всех тупиковых ситуаций. И, наверное, все-таки это ограниченность нашего восприятия этого мира, когда нам кажется, что мы в тупике. Да? Для Бога тупиков не бывает. Согласны, братья и сестры? Поэтому мы всех зовем в церковь. И люди, которые приходят сюда регулярно, которые получают от Бога знания, получают дух ведения, как Библия говорит, даже сложные ситуации, они разрешаются с Божьей помощью. И мы молимся за людей, которые находятся в сложной ситуации. Друзья, не отчаивайтесь. Если вам кажется ситуация тупиковая, да, она не тупиковая. Просто вам так кажется. Хорошо? И еще одна открыточка. Гаевская Анастасия. Анастасия. Вы сцены не боитесь? Боитесь? Хорошо. Поздравляем с днем рождения. Вот открыточка для вас. Пускай Бог благословит. Друзья, есть одна записка. Я хотел бы побуждать всех нас к молитве, присылать такие записки. Это поможет нам в плане времени. Тайм-менеджмента, как говорят англичане, вот эти. Прошу церковь помолиться за здоровье моей дочери Юлии. Сегодня день ее рождения, чтобы ее окружали порядочные люди. Сестра Валентина просит молиться за дочь Юлию. Да? Хорошо. А Юлия бывала в церкви у нас? Нет? Ни разу не было. Давайте помолимся, вот, чтобы как-то Бог коснулся ее сердца, и она с мамой стала приходить в церковь. Вот. Нет? Невозможно? Да? Ну хорошо. Тогда, чтобы Бог коснулся там, где она находится, да? В том месте, где она находится, чтобы Бог был с ней. Об этом помолимся. И о здоровье, и о охране Божией. Вот, Валентина. Слава Богу за вашу дочь. Я думаю, что вы благодарите Бога. Да? Друзья, есть еще, может быть, нужды экстренные, острые нужды, о которых бы вы хотели помолиться? Или благодарности? Отлично. Будем молиться и славить Бога за все, что есть, и принесем эту нужду вместе с сестрой Валентиной. Отец Небесный, мы благодарны Тебе за всех наших именинников, Господь, за всех братьев и сестер, которые отмечают дни рождения. Господь, мы просим Тебя, чтобы Твоя рука, как вот хранила и сопровождала их до этого момента, так она и продолжала хранить и сопровождать, и чтобы Ты еще больше благословлял наших дорогих братьев и сестер. Молим Тебя о том, чтобы наполнялась наша церковь новыми людьми, Господь. И молим Тебя сегодня вместе с Валентиной за ее дочь Юлю, Господи. Ты знаешь эту ситуацию. Ты видишь маму, ее сердце, Господь, ее слезы на глазах, Господь. И я не знаю все ситуации, не знаю всех обстоятельств жизни, но вместе с церковью, Господи, обращаюсь к Тебе с надеждой, что Ты поможешь. И Ты, Господь, коснешься и физического состояния, и дашь здоровье, и коснешься, Господи, души и духа. Боже, молим Тебя о том, чтобы она, Господи, если еще далека от Тебя, чтобы она приблизилась к Тебе. И чтобы в этот день рождения, Господь, ее сегодня посещали добрые, светлые мысли, чтобы была радость в ее сердце, Господь. И просим Тебя, постучись, Господи, Духом Святым в ее сердце и даруй ей, Господи, мир. Мы благодарны Тебе за церковь, Господь, за то, что Ты даровал нам возможность сегодня быть Твоими детьми.
Благодарны Тебе за то, что, Господи, хранишь нас в совершенном мире. И сегодня, Отец, мы благодарим Тебя за ту страну, в которой мы находимся. Благодарим за мирное небо над нашими головами. Благодарим Тебя за всякую власть и всякое начальство, которое есть на нашей земле. И мы просим Тебя, Господи, Духом Святым, Господи, созидай нашу землю, созидай нашу страну. Благослови, Господи, чтобы был мир на нашей земле, чтобы, Господи, была какая-то вот социальная справедливость, Господи, чтобы не было оставленных людей, не было обиженных людей. И самое главное, чтобы беда не пришла в жизнь наших соотечественников. Мы молим Тебя Духом Святым, Господь, открывай сердца наших братьев и сестер, белорусов, чтобы они обращались к Тебе, Господи, чтобы они изменяли свою жизнь Твоей помощью, и чтобы не было сегодня разрушенных семей, не было брошенных детей, Господь, не было вот этих ужасных вещей, которые сегодня наполняют землю, связанных с аморальностью, с беззаконием, с всякими зависимостями, с наркотической, алкогольной, Господь, всякими, Господи, игровыми зависимостями. Боже, молим Тебя об этом и о наших близких, и о наших родных, и о всех наших соотечественниках. И пускай, Отец, Твое имя будет благословенно на нашей земле. Пускай наша земля процветает благодаря Тебе, Господь. И пускай прославится имя Бога, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Сейчас можем не присаживаться. У нас будет прославление продолжаться. И перед тем, как мы продолжим и приступим, знаете, я бы хотел бы рассказать вкратце такую небольшую историю. Историю своей жизни. Я помню, когда я закончил колледж, попал на отработку. И еще, знаете, в такую сомнительную организацию, называется РайПо. Вот. И, знаете, денег было не так много. И я понимал, что десятину нужно давать. И нужно давать с дохода, которого тебе Бог дает. И знаете, я до сих пор помню свою первую зарплату. Это было 1 900 000, либо 190 рублей на сегодняшний день. И я думал, что вот разбогатею и буду давать. Но, к сожалению, это утопия. То есть этот метод не работает. И хотелось бы напомнить для гостей и тех, кто нас смотрит по YouTube, о том, что Бог рад любой жертве. 50 копеек, рубль, 5, 50, 100 – это ваше желание, ваше волеизъявление. Сколько пожелаете, столько можете давать. Все это идет на волю Бога. Но так как я нахожусь с вами, я явный пример того, что Бог заботится обо мне. Спасибо, есть что покушать, есть как содержать машину, семью. Слава Богу за это.
А сейчас я приглашаю Данила Пинкевича, и у нас будет проповедь. Доброй раніцы, дорогие гости, дорогая церква, все те, хто знаходится сегодня с нами тут на Чайковского 30 кольки? 39, запомнили? Мы долго были на 37, но уже 15 год на 39, и, слава Богу, привыкли, запомнили, да? И тых всех, кто глядит нас онлайн. Великая радость, что вы можете, хоть физично не с нами, знаходиться тут і слухати Слово Боже. Хочу крышечку розповісти про те, як рихтуються проповіді. Ну, ці які є рекомендації при підготовці проповіді. Звичайно, кажуть, що вельми важно зробити добрий уступ. Ось гэты перші хвилини, здається, що увага збудована таким чином, що неўзабаве вы пачнеце пазяхаць. Хаця ўжо бачу, некаторыя уже там пазяхаюць. І вроде з першых хвілін трэба адразу зачапіць увагу, зрабіць і сказаць нешта цікавае, і нейкім чынам гэта прывязаць да асноўнай тэмы, таму што потым так уладкавана наша псіхіка, што мы будзем увагу губляць. І ведаеце, я сидзеў і думаў розныя варыянты уступаў, у меня быў там адзін, другі, трэці, і калі я стаў іх так крытычна асэнсоўваць, аказалось, што, па-мойму, яны ўсе хутчэй губляюць увагу, чым яе фокусуюць. І ведаеце, у Бібліі ёсць тэкст пра тое, што для ўсяго свой час. Ёсць час, каб губляць, і час, каб знаходзіць, і ёсць час, каб збіраць камяні і раскідваць іх. І, напэўна, у такім выпадку ёсць час, каб губляць аўдыторыю слухачоў, увагу слухачоў, да? А потым яе знаходзіць. Таму сённяшняя проповедь будзе амаль што без уступу. Я просто скажу, что текст, які мы сёння будзем разбіраць, ён складаецца, ведаеце, як такая мозаіка з вялікай колькасці частак. І для мяне было сур'ёзным выклікам, як падыходзіць да гэтага тэксту. Разбіраць вось кожны з гэтых цікавых, але незвычайных блокаў, якіх, напэўна, у невялікім тэксце, может быть, 7-8, ці паспрабаваць пабачыць нейкую цэласную карціну. І мне здаецца, што я здолеў знайсці цэласную карціну і спадзяюся, што яна праўдзівая і што ў ёй ёсць логіка чалавечая, але таксама у ёй ёсць справядлівасць духоўная і што гэта важнае пасланне, якое, веру, Господ падрыхтаваў для ўсіх нас, яно знойдзе месца ў кожным з нашых сэрцаў. І чытаць мы сёння будзем, мы працягваем разбіраць Евангелие паводле Лукі, і мы зараз ужо ў 6 раздзеле знаходзімся, і чытаць мы сёння будзем тэкст Лукі, 6 раздзел, з 37 по 49 вершы. Лукі, 6 раздзел, з 37 по 49 вершы. Ісус гаворыць: «І не судзіце, і не будзьце суджаныя. Не асуджайце, і не будзеце асуджаныя. Даруйце, і вам будзе даравана. Давайце, і вам будзе дадзена. Меру добрую, націсненую, стрэсеную і зверхам дадуць вам на ўлонні вашае. Бо якой мерою мераеце, такой і вам будзе адмерана. Сказаў жа ім прыповесць: ці можа сляпы вадзіць сляпога? Ці не абодва ўваліцца ў яму? Вучань не вышэйшы за настаўніка свайго, але удасканаліўшыся, кожны будзе, як настаўнік ягоны. Што ты глядзіш на сучок у воку брата твайго, а бервяна ў воку тваім не бачыш? Ці як можаш сказаць брату твайму: браце, дазволь выму сучок з вока твайго, калі сам не бачыш бервяна ў воку сваім? Крывадушнік, выймі спачатку бервяно з вока свайго, а тады ўбачыш, як выняць сучок, які ў воку брата твайго. Бо няма добрага дрэва, якое прыносіць благі плод, і няма благога дрэва, якое прыносіць добры плод. Бо усякае дрэва пазнаецца з уласнага плоду, бо не збіраюць фігаў з цярніны і не здымаюць вінаграду з глогу. Добры чалавек з добрага скарбу сэрца свайго выносіць добрае, а злы чалавек са злога скарбу сэрца свайго выносіць злое. Бо з багацця сэрца гавораць вусны ягоныя».
Чаму называеце мяне Господі, Господі і не робіце таго, што я кажу? Усякі, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае і робіць паводле іх, пакажу вам, да каго падобны. Ён падобны да чалавека, што будуе дом, і ён капаў, заглыбіўся і заклаў падмурак на скале. А калі сталася паводка і вада ударыла на дом гэты, то не змагла захістаць яго, бо ён быў пабудаваны на скале. А той, хто слухае і не робіць, падобны да чалавека, што пабудаваў дом на зямлі без падмурку, які, калі ударыла яго вада, адразу разваліўся. І разбурэнне яго было вялікае. Вельмі шмат, дарэчы, даволі вядомых папулярных фраз, там, не ведаю, слепы, якія водзяць слепых, напэўна, гэта ўвогуле афарызм. Мы нават часам не ведаем такі біблійскі караней гэтага. Неверагодна пацешная, гратэскная сітуацыя з бервяном і суком у воку. Гісторыя пра будаўніцтва дома, прынамсі, у нядзельнай школцы часта шмат пра гэта распавядалі. Пра плады і дрэвы вельмі шмат яркіх, кожны з іх яркіх, не до канца зразумелых некаторыя з іх урыўкі. І мне падалося, што, магчыма, ёсць нейкая адна ідэя, якая звязвае гэта ўсё, і давайте мы крок за крокам паспрабуем адкрываць і разбірацца з гэтай ідэяй. Перадусім, давайте перачытаем першую частку тэкста. «І не судзіце, і не будьце суджаныя. Не асуджайце, і не будзеце асуджаныя. Даруйце, і вам будзе даравана. Давайце, і вам будзе дадзена. Меру добрую, не сцісненую, натрэсеную, і зверхам дадуць вам ва ўлоне вашае. Бо якой мерай мераеце, такое вам будзе адмерана». Калі я рыхтаваўся да пропаведзі, я ўжо, напэўна, пра гэта распавядаў не аднойчы, я ствараю файл, куды закідваю ідэі, нейкія ілюстрацыі, і вельмі важны раздзел у падрыхтоўцы да пропаведзі – гэта пытанні. Пытанні, якія ўзнікаюць у мяне, калі я чытаю тэкст. Штосьці, мне здаецца, можа быць пярэчлівым, штосьці не да канца зразумелым. І вось я стараюся накідваць пытанні, і з гэтым тэкстам першае пытанне, якое ў мяне ўзнікла, а ввогуле, наколькі вось гэты тэкст адпавядае рэчаіснасці? Адпавядае? Цяжка выконваць. Ну, глядзіце. Вось калі ты не асуджаеш, гэта гарантуе, што цябе не будуць асуджаць? Калі ты не судзіш іншых, гэта гарантуе, што цябе не будуць судзіць? Нават, можа быць, наадварот. Гарантуе? Запаведь гарантуе. А рэальнасць? Нам же давайте будем сапраўднымі. Тое, што ў Бібліі гаворыцца, гэта как бы да. Но жывем мы не ў свеце Бібліі. Жывем мы ў рэальным свеце, які падобна, што дзейнічае па сваіх законах, і вельмі часта, я думаю, што гэта так пра гэта, што мы жывем у рэальным свеце, жывем па ягоных правілах, но калі нам задаюць пытанне, то мы адказваем па-біблійнаму. А калі мы глядзім на рэальны свет, разумеем, што пярэчанне паміж тым, што абяцае Христос, і паміж тым, што мы бачым у рэальным жыцці, занадта відавочнае. Но мы эксперты у казанні правільных рэчаў, такая ёсць, ведаеце, некананічная прыпавесць. Калісьці яна была прям класічнай, но мне здаецца, яна дастаткова каштоўная, трэба час ад часу паўтараць. Кажуць, што у адну нядзельную школку, не ў нашу, на урок з педагагічнымі мэтамі прыйшоў пастар. І пастар праводзіў, думаў, як зламаць лёд, а ведаеце, дзеці гэта самая цяжкая і жорсткая аўдыторыя. І вось пастар доўга думаў, як зламаць лёд, і вырашыў пачаць з загадкі, каб крыху разрядзіць абстаноўку. І пастар распавядае, задае загадку. Дзеткі, угадайце, хто гэта? Рыженькая, з пухнатым хвосцікам, скача па дрэве, любіць арэшкі. І пастар быў вельмі здзіўлены, таму што ў адказ яму цішыня. Пастар, дзеткі, гэта простая загадка. Рыженькая, з пухнатым хвосцікам, скача па дрэвам, кушае арэшкі. Хто гэта? Дзеці маўчаць. Пастар, што? Это ж супер простая загадка. Скача па дрэвах, пухнаты хвосцік, любіць арэшкі. Цішыня. І тут адна дзяўчынка так неўпэўнена падымае ручку і гаворыць:
Я, конечно, знаю, что правильный ответ Иисус Христос, но очень на белочку похоже. Мы часто живем у реальности, где мы робім выгляд, што мы не ведаем, што белачка ёсць белачка, таму што мы прывыклі, што правільны адказ гэта заўжды Ісус Христос. І мне здаецца, вельмі важна разабрацца, чаму Христос кажа пра тое, чаго няма, як пра тое, што нібыта ёсць. Я думаю, што ключ да гэтага ёсць крышачку раней. Можна слайд? У гэтай жа пропаведзі на некалькі вершаў раней мы чытаем адно з такіх фундаментальных маральных прынцыпаў нашай цывілізацыі, у прынцыпе, апошніх 2000 год. І як хочаце, каб рабілі вам людзі, гэтак і вы рабіце ім. Што гэта такое? Закон узаемнасці. У фармулёўцы Канта катэгарычны імператыў маральнасці. Гэтаксама залатое правіла маральнасці. Цікава, што гэта у Хрыста аўтарская ідэя, ці да яго штосьці падобнае фармулявалі? Ну, насамрэч, Канфуцый, які жыў крыху раней за Хрыста, казаў вельмі падобнае. Ён казаў пра тое, што не рабіце іншым таго, чаго не хочаце, каб зрабілі вам. А як вы думаеце, ёсць розніца вось паміж такім «не рабі» і «рабі»? Гэта чыста пытанне фармулёвак, ці за гэтым стаіць нейкая глыбейшая ідэя? Глыбейшая, сказаў пастар, і тут вавёрка выскачыла на сцэну. Глыбейшая, канешне. Мы ўсе ведаем, што калі б Христос і Канфуцый дрались, Христос, канешне, яго пабіў бы. Ну не, магчыма, што Христос паставіў бы другую шчаку, яны проста міла паразмаўлялі б. Насамрэч, я думаю, тут гаворка вядзецца пра фармаванне новай рэчаіснасці. Христос не сцвярджае пра тое, што гэты свет, у які ён прыйшоў змяняць, вот так все працуе. Ты не асуджайся, цябе не асудзяць. Насамрэч, рэальнасць, у якой мы жывем, яна больш складаная. Праўда ў тым, што Христос прыйшоў не для таго, каб плюс-мінус растлумачыць тую рэальнасць, у якой мы жывем. Христос прыйшоў для таго, каб даць новую рэчаіснасць, новую рэальнасць, рэальнасць валадарства Божага. І я ўпэўнены, што у гэтым прынцыпе ёсць пэўны элемент, сапраўды наша прырода так функцыянуе. Наш свет так уладкаваны, напрыклад, жонка мне падказала, што як мінімум, калі ты не асуджаеш іншых, то хутчэй за ўсё ты не думаеш, што ўсе навокал асуджаюць цябе. Таму што ёсць рэальнасць, ёсць наша ўспрыманне рэальнасці, і вось людзі, якія любяць асуджаць іншых, мераюць іншых па сабе, і таму вельмі часта думаюць, што вось там все асуджаюць іх. Людзі, якія не ўмеюць дараваць, упэўнены, што дараваць гэта вельмі складана, ці проста неэфектыўна, ці неразумна. І такім людзям вельмі цяжка паверыць у тое, што нехта сапраўды дараваў ім, прабачыў ім. Таму ў некаторым сэнсе гэта фармуе наша ўспрыманне. Гэтаксама, канешне, ёсць пэўныя законы ўзаемнасці, што, напрыклад, калі ты будзеш хадзіць цэлы дзень і хаміць усім навокал, павысіцца верагоднасць таго, што табе нахамяць у адказ. Калі ты будзеш хадзіць злы і сваю злобу выплёскваць на блізкіх табе людзей, якія навокал цябе, павышаецца верагоднасць таго, што пад канец дню злых людзей побач з табой стане болей. Але ўсё ж такі у гэтай рэальнасці, якую мы бачым, якую мы назіраем, гэты правілы працуюць толькі частцы. Але Христос не кажа нам, што мы павінны быць канфармістамі і адаптавацца да той рэальнасці, якая нас акружае. Христос кажа пра тое, што мы, дзеці Божыя, на гэтай зямлі знаходзімся дзеля таго, каб абвяшчаць новую рэчаіснасць. Рэчаіснасць валадарства Божага. Таму нават калі мы ў гэтым свеце, не асуджаючы іншых, все адно сутыкаемся з асуджэннем, гэта не адмяняе гэтага закліка. Гэта стварэнне новай рэальнасці, прадбачанне, такі пробнік, якое мы бачым тут ужо ў гэтым свеце, але паўната гэтага прыйдзе, калі валадарства, гасподства Хрыста у поўнай меры прыйдзе на гэтую зямлю, пра што мы яшчэ пагаворым. Такім чынам, мы фармуем новую рэчаіснасць. Рэчаіснасць валадарства Божага, і гэта адказнасць кожнага чалавека, які з'яўляецца дзіцём Божым. У мяне наступнае пытанне. А як людзі ставяцца да гэтай рэальнасці? Рады яны, таму што можна вось так
успрымаць па-новаму гэты свет? Падабаецца ім гэта ці не падабаецца, як вы думаеце? Падабаецца людзям. А ў адносінах да іх? У нас калісьці была гісторыя, мы ў студэнцкія годы рабілі шмат розных движух, і адна, па-моему, была самая геніяльная ў сваёй прастаце. Мы называлі ее гаварыльня, і гэта быў вечар, прысвечаны аднаму чалавеку. Звычайна гэта была вечар нядзелі, і мы прасілі чалавека распавесці пра сябе. Пра яго жыццё, пра яго бацькоў, пра тое, хто адкуль прыехаў, калі пазнаёміліся, нейкі цікавы гісторыі жыцця. Потым там задавалі пытанні пра яго светапогляд, пра яго духоўны шлях, пра выклікі ў ягоным жыцці. І это было проста фенаменальна, таму што, ведаеце, спачатку мы пачыналі з такіх яркіх гасцей, а праз нейкі час яркія госці скончыліся, а фармат спадабаўся, і мы пачалі проста запрашаць са сваёй кампаніі, каго бачым, тых і запрашаць. І ведаеце, што аказалось? Калі чалавека прымусіць асэнсаваць сваё жыццё і даць яму нейкую такую матрыцу пытаннямі дапамагчы, аказваецца, што жыццё кожнага чалавека неверагодна цікавае. Аказваецца, што кожны чалавек варты увагі, яго цікава слухаць, яго жыццё нясе пэўнае пасланне, пэўны сэнс. І рэальнасць у тым, што там была адна цікавая гісторыя, дзе хлапец, ён служыў дзеткам з асаблівасцямі, у яго былі такія антыкапіталісцкія погляды, і ён захапленне распавядаў пра дзяўчынку з сіндромам Дауна, у якой, па яго версіі, прям цалкам адсутнічала пачуццё прыватнай уласнасці. То бок ён распавядае, што вось яна без праблем там бачыць чысці аловак, ёй все адно, чый гэта, яе, не яе, яна проста бере, што вось, для яе не існавала ідэі пра пачуццё прыватнай уласнасці. І гэта было цікава. Мы пачалі задаваць удакладняльныя пытанні і задалі пытанне: а скажы, калі ласка, а ў яе гэта пачуццё не працавала толькі ў адносінах да чужой уласнасці ці да сваёй таксама? І аказалось, што тут быў збой, таму што яна не прызнавала толькі прыватную уласнасць чужую, таму што яна забірала ўсе аловачкі як сваі, но ніколі не любіла аддаваць свае аловачкі. І мне здаецца, што ў вялікай ступені вось гэта тое, як мы хацелі прыміраць Божую этыку на сябе. Класна быць, не ведаю, напэўна, прагматычна быць аднім подлым чалавекам у свеце, дзе ўсё сумленнае. Ты можаш збіраць вяршкі з наіўнасці людзей навокал цябе, а сам, калі трэба, там дзесьці схітрыў, дзесьці саскочыў. Но пагадзіцеся, значна горш быць падліцом у свеце, дзе ўсе падліцы. І я думаю, што ў гэтым плане людзі ставяцца двойсна, у залежнасці ад сваёй ролі, но пры гэтым у мяне ёсць адчуванне, што ўсё ж такі людзі цягнуцца да гэтай рэчыснасці. І мы чытаем увогуле, зараз пераскочым на пасланне апостола Паўла, рымлянам 8, 19, 21. Бо стварэнне са спадзяваннем чакае адкрыцця сыноў Божых. Бо стварэнне падпарадкаванае марнасці не сваёй ахвотай, але праз таго, які падпарадкаваў у надзеі, што і само стварэнне будзе вызвалена з няволі сапсаванасці на свабоды славы дзяцей Божых. Калі верыць апостолу Паўлу, а я яму ў асноўным давяраю, таму што мала таго, што ён адкрываў Божае пасланне, гэтае Божае пасланне праходзіць праверку і, не ведаю, чалавечай логікі і чалавечай практыкі, дык вось апостол Павел сцвярджае пра тое, што людзі, які жывуць у гэтым свеце з сапсаваным грыхом, інтуітыўна адчуваюць, што з гэтым светам штосьці не так. Пагадзіцеся, цяжка знайсці чалавека, бываюць, но ў цэлым цяжкавата знайсці чалавека, які глядзіць на вайну і кажа, што нармальна, убівает і убівает. Пагибает. Ёсць людзі цынікі па натуры сваёй, ёсць людзі, якія, напэўна, такое цынічнае пазёрства, но ў норме, калі мы бачым смерць, вайну, катастрофы, патрясенне, нешчасце, частка нас разумее, што ненармальна гэта. Не так павінна быць, і я ўпэўнены, што людзі навокал нас, якія яшчэ не жывуць у Божым валадарстве, насамрэч хочуць гэтага Божага валадарства. І чаму я так думаю? Таму што здаецца, што ў гэтым тэксце, які мы сёння разбіраем, ёсць шмат ілюстрацый пасланняў таго, як людзі правяраюць нас, правяраюць рэальнасць той рэчыснасці, якую Бог хоча да нас паказаць гэтаму свету. 39 верш. Ці можа сляпы вадзіць сляпога?
ці не абодва уваляцца ў яму. Пра што гэта? Пра тое, што ў сляпога чалавека ёсць таксама свае аналітычныя інструменты. І хаця ў яго абмежаванне па зроку, но ёсць пэўныя абставіны, у якіх ён разумее, што штосьці пайшло не так. У гэтым тэксце гэта якія абставіны? Калі чалавек аказваецца ў яме. Я так разумею, што калі чалавек падае ў яму, па-першае, момант падзення падказвае яму, што штосьці пайшло не так. А потым спроба зрабіць крок у любы бок падказвае пра тое, што, здаецца, мой павадыр не ведаў, куды мяне вёў. Таму фішка не ў тым, што там людзі духоўна не з'яўляюцца слепымі. Людзі духоўна слепыя, яны шукаюць, за кім ім ісці, но яны правяраюць, ці той, хто іх вядзе, сапраўды бачыць, куды іх вядзе. Давайте пераскочым на 43-й верш. «Бо няма добрага дрэва, якое прыносіць благі плод, і няма благога дрэва, якое прыносіць плод добры, бо ўсякае дрэва пазнаецца з уласнага плоду, бо не збіраюць фігаў з цярніны і не здымаюць вінаградніку з глогу». Гэты тэкст таксама кажа пра тое, што людзі назіраюць за намі, і мы назіраем за іншымі людзьмі. І вызначаем, вінаград ці не вінаград, у мяне ёсць дачушка, ёй 4,5 годзікі, і калі мы глядзім на дрэвы, часам там уже лісцікі нейкі вывучылі, но самая класічная аналітычная схема гэта, калі на дрэве намаляваны вішенькі, то гэта вішня. Калі намаляваны яблычкі, то гэта яблык. Малацы, бачыце, мы на адной хвалі, гэта вельмі прыемна. Насамрэч, мы глядзім на вынікі, на бачную частку, і ею мяркуем па тым, што небачнае. Была пропаведь моя ранейшая, і там быў тэзіс пра тое, што мы вызначаем праўдзівасць неправяральнага праз правяральнае. Людзі глядзяць за намі, і людзі прагнуць гэтай новай рэчаіснасці Царства Божага. І цікавы эпізод з бервяном і сучком. Чытаем, што ты глядзіш на сучок у воку брата твайго, а бервяна ў воку тваім не бачыш. Ці як можаш сказаць брату твайму: браце, дазволь выму сучок з вока твайго. Калі сам не бачыш бервяна ў воку сваім, крывадушнік, вымі спачатку бервяно з вока свайго, і тады ўбачыш, як выняць сучок, які ў воку брата твайго. Вы ўвогуле уяўляеце гэту сітуацыю? Як, дарэчы, які гэта мастацкі сродак вось зараз Христос выкарыстоўвае? Гіпербола, дзякуй за ідэю. Наколькі я разумею, гіпербола не павінна губляць сувязі з адэкватнасцю. Ці паведае, што бок оно хаця б павінна быць рэальным. І я падзялюсь з вами сродкам мастацтвеннай выразнасці, якога, скажу шчыра, да ўчорашняга вечара не ведаў, а зараз будзем верыць разам. Адынатон. Гэта рытарычная фігура немагчымага. Перабольшванне даведзена да поўнай фізічнай або лагічнай немагчымасці. Можна уявіць сарынку ў воку. Магчыма, можна уявіць, як лісцік прыліп да вока. Вельмі, напэўна, трагічна можна уявіць сук у воку. Ну, это уже прям трагічна. Вось, крывава, жорстка і, напэўна, неаднаўляльна. Но нават тэарэтычна немагчыма уявіць бервяно ў воку. І я думаю, што Христос хацеў вызваць вось гэты неадэкватны вобраз у вачах сваіх гледачоў. Дарэчы, Христос калі-небудзь што-небудзь падобнае яшчэ выкарыстоўваць гэты адынатон. Як мінімум было пра «ацэжваеце камара і глатайце верблюда». Даволі нереалістычная сітуацыя. І цікава, што такіх эпізодаў было мала. І падобна, што кожны раз яны былі скіраваныя супраць крывадушнасці людзей. Калі мы кажам адно, а робім другое. Цікава, што мне здаецца, з аднаго боку, да, тут відавочна, калі ты памагаеш іншым, не здолеўшы дапамагчы самому сабе, у гэтым ёсць пэўная праблема. Але мне здаецца, што вось у гэтым неадэкватным вобразе, уяўляеце, як гэта павінна выглядаць, калі чалавек калі-небудзь бачылі, як акуліст дастае, там, не ведаю, стрэмку, якая ў ока попала. Калі ёсць будаўнікі знаёмыя, да, там пінцэцікам навісаюць на іх, можаце уявіць, што акуліст робіць гэта з бервяном. Давайте не длінным, 1,5 метра бервяном. Як гэта магчыма? Гэта, не ведаю, тупа, смешна, гратэскна, гэта немагчыма. Но я думаю, што ў гэтым бервяне ёсць вялікі патэнцыял. Таму што калі акуліст дастае сучок, маючы бервяно, гэта тэхнічна немагчыма. Ён проста не падыдзе да свайго пацыента. Але уявіце, што
пацієнт бачив доктора з бірвяном у воку, поки сидів, чекав прийому, а потім, ці перед ним був пацієнт з бірвяном, а потім він заходить у кабінет і бачить, що бірвяно достали. І вока чоловіка бачить. Яку емоцію це викличе? Насамрэч, я думаю, што мы вельмі часта, хаваючыся за цынізмам, скептыцызмам, мы прагнем даведацца, што нашы праблемы вырашальныя. Я думаю, што все мы шукаем прыклады, не ведаю, з якімі праблемамі мы сутыкаемся, калі у нас праблемы дзяцей, падлеткаў. Мы заўжды шукаем сведчання нашых старэйшых сяброў, якія сказалі: да, час быў цяжкі, але прыйшлі, вось зараз глядзі, адэкватныя дзеці там, а ў 15 таксама вынас мозга быў. Калі мы праходзім праз сямейныя праблемы, нам таксама прыемна даведацца, што вось тыя людзі, якія побач з намі, што у іх не заўжды былі ідэальныя адносіны, што яны праходзілі праз складанасці, праблемы, но дзякуй з Божай дапамогай яны пераадолелі гэта. І насамрэч я ўпэўнены, што ўсе мы чакаем пацверджанняў таго, што Божая сіла мацнейшая за нашы праблемы і за нашы выклікі. І ў гэтым сэнсе бервяно ў вока таго, хто дастае, можа быць каласальным мінусам проста тупейшай сітуацыі, калі ты з гэтым бервяном спрабуеш дапамагчы чалавеку, у кого меншыя праблемы. І гэта можа даць неверагоднае натхненне, падтрымку і веру чалавеку, які мучаецца за свайго сучка, і ён не думаў, што можна дастаць яго, не пашкодзіўшы вока, не пашкодзіўшы зрок, не прайшоўшы праз неверагодны боль, і тут ён бачыць чалавека, у якога цэлае бервяно не пакінула ніякага сліда. Таму мая ідэя ў тым, што людзі насамрэч прагнуць іншай рэчаіснасці. Але людзі не наіўныя. Людзей не пераконваюць словы, людзей не пераконваюць лозунгі. У людзей вельмі дакладны датчык рэальнасці і сапраўднасці. І адна з праблем і выклікаў у нас, як хрысціянскай царквы, у тым, што, напэўна, нашы словы ідуць значна наперадзе часта, чым нашы справы. І таму мы нават, мы акулісты на рэкламным шчыце, якіх вельмі няўдала зафоташопленае бервяно. І мы робім выгляд, што ніякага бервяна няма, і што мы ведаем усю ісціну пра то, як даставаць інародныя прадметы з вока, але гэту ісціну мы не прымяняем да сябе. Таму мне здаецца, што людзі правяраюць тое, якую рэчаіснасць мы прапаведуем, і тое, у якой рэчаіснасці мы жывем. Але пытанне, як выбраць правільную рэчаіснасць? І чыя павінна быць гэта рэчаіснасць? Я думаю, што насамрэч ідэя з тым, што мы ствараем рэчаіснасць, даволі небяспечная, таму што апошнія гады вельмі шмат пасланняў пра тое, што мы ствараем сваю рэчаіснасць. Ёсць шмат энергій, ёсць шмат палей, і мы можам выбіраць добрае, адрызаць негатыўную энергію, мы можам адрызацца ад нейкіх фактаў, мы можам мысліць пазітыўна і для гэтага ігнараваць нейкія негатыўныя факты, но справа ў тым, што мы закліканы жыць у рэальнасці Господа, а не нашай уласнай рэальнасці. І ў 46-м вершы Ісус абураецца: «Чаму называеце мяне Господі, Господі, а не робіце таго, што я кажу?» Увогуле, што значыць слова Господі? Или Господ? О, Тетяна Миколаївна, хазяїн життя, валадар. Можна, да? Валадар, спадар, уладар, гаспадар. І мені здається, ось русське слово вельмі пригоже – повелитель. Що робить повелитель? Повелевает. Ён дае загады, і ў норме мы іх выконваем. Скажу шчыра, мной, і думаю, што не толькі мной, Господ часто успрымаецца як тытул. Ну, ведаеце, там, не ведаю, Господ, маркіз, гросмейстер, Господ. А может быть, гэта прозвішча такое. Вот, в Ізраілі так называлі іх. Хаця, па праўдзе, ведаеце, у беларускай мове я заўважыў, што на грузінскае прозвішча ўвогуле такая форма, да? Гаспадзе, гаспадзе. Но не. Господ – гэта той, хто валадар. Гэта той, хто прэтэндуе на валадарства ў нашым жыцці.
І рэчаіснасць, якую мы закліканы пабудаваць, гэта не наша рэчаіснасць, не тое, што камфортна падабаецца зручна нам, але гэта тыя прынцыпы, тыя правілы, якія Христос прыўносіць у наша жыццё. Гэта тыя прынцыпы і правілы, у адпаведнасці з якімі ён жыў. Дарэчы, жыццё Хрыста было простым. Напэўна, калі меркаваць пра рэчаіснасць валадарства Божага па паспяховасці Хрыста, то как будто были проблемы. Калі глядзець на Голгофу, здаецца, ён дзесьці там у Гефсимании напускал негативных мыслей. Он не смог привлечь достаточно позитивной энергии. Видимо, штосьці пайшло не по плане, потому что ягоная рэчаіснасць скончылася трагічнай, балючай, жорсткай фізічна, псіхалагічнай, духоўнай смерцю. Але гэта не было фіналам, і Христос жыў у адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі. Ён сапраўды не асуджаў, ён сапраўды не судзіў, ён сапраўды дараваў, і ён стаў увасабленнем гэтага паслання. Ён стаў увасабленнем гэтай рэальнасці і валадарства. І калі нам выбіраць, чаму менавіта Господ, то гэта таксама важны момант. Таму што, па-першае, у нашым жыцці па-любому ёсць Господ. Па-любому ёсць валадар. Мы камусьці ці чамусьці служым. І гэта могуць быць нейкія там нашы каштоўнасці, не ведаю, кар'ера, поспех, грошы, чаканне іншых людзей, шмат чаму мы можам падпарадковаць сваё жыццё. То бок, нават калі мы прэтэндуем на тое, што мы свабодныя, на тое, што я сам сабе Господ, у рэальнасці мы падпарадковаемся іншым рэчам, і ў такім выпадку лепш прызнаць Хрыста, які шчыра кажа: табе у жыццё патрэбен нармалёвы валадар. Ты ўсё адно будзеш выконваць чыюсьці волю, так выконвай волю таго, хто клапоціцца пра цябе, хто жыве так, як вучыць, хто не толькі даруе, а хто аддае сваё жыццё для того, каб дараваць, каб выкупіць, каб зруйнаваць бар'ер паміж табой і Богам. Яшчэ аргумент, таму што Христос не проста загадвае, не проста накідвае нейкія прыгожыя правілы, Христос паказвае прыклад. І калі мы паглядзім вось гэты тэкст праз прызму Христа, Христос той настаўнік, той павадыр, які не заводзіў людзей у яму. Плады Христа адпавядалі, паказвалі пра тое, якое ён дрэва. Яны паказвалі пра сапраўдную ягоную духоўную сутнасць. І нарэшце, Христос, нягледзячы на тое, што валадар, ён не захоплівае нас, ён не забірае нашу свабоду гвалтам, ён спачатку робіць вельмі вялікі і важны крок для нас, ён аддае сябе у якасці ахвяры за нас, дзеля того, каб выкупіць нас. І нават пасля гэтага ён не тыкае нам: глядзі, ты мне павінен. Ён кажа пра тое, што глядзі, што я зрабіў для цябе. І ты вольны выбраць жыццё пад маім валадарствам ці жыць пад іншымі валадарствамі. Але лепш за цябе будзе жыць пад валадарствам маім. Як жа нам яшчэ можна праверыць Божую рэчаіснасць? Гэты ўрывак сканчваецца даволі цікавым і зразумелым вобразам дома і таго, як ён будуецца. Можна слайд наступны. Як вы думаеце, якія перспектывы ў гэтага дома, бачыце, да, у гэтага дома устаяць? Асабліва тыя, хто будавалі дамы. Ведаю, што тут пару чалавек, которые сабе дамы пабудавалі. Будзе гэты дом трывацца ці не будзе? Інтуіцыя мне падказвае, што ён павінен, там, сіла прыцягнення, гравітацыя, што ён павінен з'ехаць. Не? Насамрэч, у нас тут, наколькі я разумею, недастаткова інфармацыі, каб зразумець, будзе ён з'язджаць ці не будзе. І бетон, які адназначна дадае яму саліднасці, калі гэты бетон толькі зверху, то ён, паходу, толькі ўзмацніць хуткасць і дынаміку падзення. Каб разабрацца з тым, што з гэтым домам, нам бы заглыбіцца крышачку ўнутр, паглядзець, што знізу. Давайте прачытаем. Усякі, хто прыходзіць да мяне і слухае словы мае і робіць паводле іх, пакажу вам, да каго падобны. Ён падобны да чалавека, што будуе дом, і ён капаў і заглыбіўся і заклаў падмурак на скале. І калі сталася паводка, і вада ударыла ў дом гэны, то не змагла захістаць яго, бо ён быў пабудаваны на скале.
А той, хто слухає і не робить, падобна до чоловіка, що побудував дом на землі без подмурку, який, коли ударила по ім вода, одразу розвалився. І розбурення його було велике. Що перевіряє надійність і тривалість нашого дома, дома нашого життя, ці у категорії нашої проповіді речаїсність, яку ми собі будуємо. Змінені обставини, потрясіння, стихійні бедствия, коли все йде кришечку не так, як ми собі це уявляли. Магчыма, чоловік, який будував дом без подмурку, не ведаў там асновы геалогіі, да, якія там слаі за чым ідуць. Магчыма, гэты чалавек быў проста аптымістам. Я не думаў, што там прыходзяць паводкі. Калі можна, папярэдні слайд. Гэта карціна выглядае даволі даволі прыгожа. Но калі гэта горы, хутчэй за ўсё зімой, там выпадзе шмат снегу, а бліжэй да весны ён растае, і пачнуць такія маленькія подлыя струмені вады вялікімі тоннамі сцікаць і размываць все, што толькі ёсць. Параўналі шмат год таму мои сябры сказалі мне, які жывуць у Беларусі, што яны купілі сабе участак у горнай мясцовасці. І прайшоў нейкі час, і у мяне атрымалася магчымасць, яны там нічога не будавалі, но у мяне атрымалася магчымасць наведаць іх. І шчыра кажучы, я быў крышачку ў шоку. Таму што, каб не схлусіць, может быть, гэта маё такое, ведаеце, я сам з Брэста, а Брэст гэта, напэўна, самая роўная частка Беларусі. Мне здаецца, што там самае выпуклае месца ў Брэсце гэта мост праз Мухавец. Таму у майму успрыманні, вось там, калі ідзеш у бок Лагойска, у меня галава кружыцца ад таго, якія гэта горы. Можа быць, гэта суб'ектыўнае ўспрыманне, но мне здаецца, што там участак ішоў вось па такім усхілам. Як па мне, адзінае, для чаго ён прыдатны, гэта, ведаеце, укупаць 2 слупы, зрабіць турнік і вот такой рабіць абмежаваныя падцягванні. Потому что, адзінае, што ты можаш, гэта не ўляцець адтуль. І, аказваецца, мои сябры збіраюцца будаваць там дом. Як вам такая ідэя і перспектыва? Аказваецца, там уже пабудаваныя дамы, і, аказваецца, я за ўсе горы не скажу, но канкрэтна іхняя гара працуе так. Там ёсць скалістая частка, і наверх яе нанесена цягам тысячагоддзяў грунт. І, канешне, калі пабудаваць дом на вось проста выкапаць штосьці там, то грунт паедзе ці адразу, ці пасля першай весны. Но звычайна робяць па-іншаму. Сваямі дабіраюцца да скалы. Гэта можа быць метры, гэта можа быць 3 метры, чым менш, тым дзешавей будаваць. І гэтыя сваі ставяць на скале. Там сверліваюцца, бетаніруюцца. І таму, па сутнасці, гэты дом стаіць не на земле, якая побач, а реально на сваях. І дом будуецца так, што нават калі вымые ўсю землю пад ім, ён павінен застацца на гэтых сваях, якія стаяць на скале, на гары, куды іх граматна усвідравалі, убудавалі. Падобна, што гэта вельмі адэкватная аналогія рэчаіснасці, якую мы самі сабе будуем. Мы можам ігнараваць рэальнасць, мы можам ігнараваць дрэнныя навіны, мы можам выціскаць дрэнныя эмоцыі, мы можам старацца акружаць сябе пазітыўнымі людзьмі, мы ўсё гэта можам рабіць. І гэта можа стаяць. І, можа быць, мы будзем глядзець на 2 дома, які стаяць па суседстве, і думаць, навошта гэты дурань столькі часу капаўся ў гэту зямлю, марнаваў грошы, марнаваў час. Гэты пабудаваў хутчэй, уехаў з сям'ёй хутчэй, і ўсё яго нармальна. А за кошт эканоміі на фундаменце яшчэ дом паболей зрабіў. Навошта все гэта хрысціянскае занудства? Навошта гэта незразумелае паглыбленне куды? Навошта гэта незразумелая тэорыя з гэтай духоўнай геалогіяй, калі мы ведаем, што ёсць рэальнасць, якая крышачку складаней за тое, што мы бачым? Насамрэч, духоўная рэальнасць, Божая, універсальная. Яна апісвае тыя законы, працэсы, якія глыбіна адбываюцца ў нашай рэальнасці, і, што значна важней, яны пераходзяць у рэальнасць духоўную. І што ўвогуле важна, што яны застануцца нават тады, калі Господ прыйдзе абвясціць сваё поўнае валадарства на гэтай зямлі. І ўсё на гэтай зямлі будзе слухацца Бога. Таму ж наша адказнасць – гэта правяраць, на чым мы будуем. Мы робім так, як прасцей, мы робім так, як дзешавей у плане эмацыйным, сацыяльным, рэпутацыйным, ці мы робім так, як Бог апісаў рэальнасць.
рэальнасць духоўную, рэальнасць валадарства Божага, таму што ўрэшце рэшт, калі прыйдуць патрасенні, калі прыйдуць выклікі, выправяцца будзе не фасад, не ўнутраны дызайн, але тыя слупы і той фундамент, у які мы ці то ўклаліся, ці то не ўклаліся. І зараз наша пропаведь падыходзіць да канца. І апошні тэкст, які я чытаў, можна слайд? Глядзіце, пра каго гэты тэкст. Хто слухае словы мае і робіць, той заклаў падмурак. А хто слухае і не робіць, без падмурку. Прабачце, можа быць, гэта падстава з майго боку, но кожны з нас ужо папаў пад канец гэтай прыпавесці, пад канец гэтай пропаведзі гэту прыпавесць. Бо кожны з нас паслухаў. І зараз ад кожнага з нас залежыць, што мы будзем рабіць. Ці мы зробім паводле гэтага слова, і мы будзем закладаць фундамент нашага духоўнага дома. Ці мы паслухаем і не зробім, і пойдзем будаваць сваю ўласную рэчыснасць, якая, магчыма, пабудуецца хутчэй, магчыма, будзе знешне больш паспяховай, но ўрэшце рэшт непазбежна прывядзе да краху. І зараз час прымянення. Час прымянення Божага Слова да жыцця нашага – гэта не мая адказнасць. Гэта не адказнасць кагосьці побач з вамі, гэта адказнасць кожнага з нас. Пачынаючы з гэтага моманту, мая функцыя ў пропаведзі толькі ў тым, наколькі я гэта пасланне прымяніў да сябе. І гэта адказнасць кожнага з нас. І я хацеў бы заклікаць нас паразважаць над тым, наколькі валадарства, гасподства Хрыста, наколькі Христос хазяін у нашым жыцці. І я не ведаю, у чым можа быць выклік для вас, но такія самыя папулярныя сферы гэта тое, як мы прымаем вырашэнні. Мы прымаем вырашэнні як усе, як прасцей, як хутчэй, ці мы прымаем вырашэнні паводле валадарства Божага і Божых прынцыпаў. Нашы грошы. Мы трацім іх на сябе і разумеем, што я бы пабачыў нужды бліжніх, калі б у мяне было самога дастаткова. Ці мы, не гледзячы на абмежаванасць фінансавага рэсурса, я так разумею, што гэта рэальнасць у жыцці кожнага чалавека. Мы вучымся заўважаць тых, каму патрэбна дапамога. Тым, каму, не гледзячы на нашы нестачы, мы можам чымсьці дабраславіць людзей. Мы можам чымсьці іх падтрымаць. Магчыма, нам трэба аднаўляць валадарства ў сферы адносінаў. Адносінаў з дзецьмі, адносінаў з супругамі, адносінамі з хлапцом ці дзяўчынай, адносінамі з братом ці сястрой, таму што ёсць прынцыпы і ёсць рэальнасць, якую ў адносінах для нас рыхтуе Бог. Магчыма, нам трэба ў працы, ў кар'еры задацца пытаннем, па-першае, якое месца яны займаюць. Гэта месца для служэння ці месца для самасцвярджэння. Ці гатовыя быць сумленным, нават калі гэта невыгадна. Калі за гэта прыйдзецца заплаціць высокі кошт фінансавы, рэпутацыйны, ці, можа быць, часам. Ці магу я сказаць, што Ісус – гэта Господ маёй прафесійнай этыкі. Што ў той сферы, у якой я працую, людзі адчуваюць, што я носьбіт, я прадстаўнік нейкай іншай рэальнасці. І рэальнасці валадарства Божага ў маёй прафесіі. І апошняя сфера, для вас могуць быць свае, но мне здаецца, што, можа быць, гэта самае важнае – час і ўвага. Зараз, ведаеце, вельмі проста рабіць аналіз. Уявіце, што ёсць нейкі духоўны AI, штучны інтэлект, які атрымаў запіс з экрану ўсіх вашых девайсаў за суткі. Зараз проста робіцца, праўда? А яшчэ ён атрымаў запіс камер вашага дню і запіс таго, што вы казалі. У ідэальным варыянце яшчэ запіс вашых думак, і ён гэта ўсё прааналізаваў і падвёў вынік пад вашым днём, ці было валадарства Хрыста ў гэтым дні, ці было валадарства когосьці яшчэ. Скажу шчыра, ведаеце, тут ёсць такі прапаведніцкі пафас, я зараз гучу так даволі упэўнена, і заклікаю вас, но гэта не таму, што я не баюсь гэтага тэста. Гэта таму, што я проста упэўнены, што важна зрабіць гэтую праверку ў сваім жыцці. Мне, кожнаму з нас, і стаю я тут не таму, што я хочу сказаць, рабіце як я,
а таму што Господ даў мне гэтае пасланне, мне неёмка яго даносіць, таму што яно несе вялікі выклік і сур'ёзнае асуджэнне мне. Але Христос чакае таго, што Ён стане Господам нашага жыцця. Давайте зараз мы зробім такую хвіліну рэфлексіі малітоўнай, калі мы задамо Господу пытанне, дзе ты хочаш, каб я аднавіў сваё валадарства. Дарэчы, гэта можа датычыцца і проста пакаяння, калі мы прыходзім перад Господам і кажам, я хачу жыць з табой, я хачу прымаць тую ахвяру, якую ты прынёс за мяне, я хачу, каб яна не была марнай і жыццё маё змянілася. Таму давайте зараз 45-60 секунд малітоўнай рэфлексіі і потым звернемся да Господа разам. Давайте устанем і звернемся да Господа. Господ, я дзякую Табе за тое, што Ты даеш магчымасць нам жыць па Тваім валадарствам, жыць паводле Тваіх прынцыпаў, жыць паводле Твайго прыкладу. І я, Господ, дзякую за тое, што Ты гэта валадарства не навязваеш нам, не вырываеш гвалтам, але што Ты паказваеш сваім жыццём класны прыклад. Ты вучыш нас як. Але што кульмінацыя ўсяго з'яўляецца, калі ты аддаў сваё жыццё за нас, за нашы грехі, за нашы правіны, і тым самым падарыў нам квіток, вельмі дарагі сам па сабе, але для нас бясплатны, у Твоё валадарства, у адносінай гармоніі, блізасці з Табой, з Богам. І я прашу, каб Ты зараз дапамагаў мне разважаць над сваім жыццём, не толькі зараз, але калі я вернусь дамоў, і, Господ, каб Ты дапрасаваў кожнага з нас, рэфлексаваць пра тое, якое Ты месца займаеш у нашым жыцці, Господ. І калі Ты яшчэ не з'являешся, Господ, нашых жыцця, я прашу, каб Ты даваў нам мужнасці, сілы і адчуванне таго, што Ты прымаеш нас такімі, якія мы ёсць, і Ты гатовы рухацца разам з намі з той кропкі, якой мы знаходзімся. І нягледзячы ад таго, гэта наша першае слово пакаяння. Ці мы ўжо дзесяцігоддзямі з Табой, Господ, Ты там, дзе мы. І Ты хочаш, каб мы ўваходзілі ў Твоё валадарства і жылі, Господ, паводле прынцыпаў Твоёй рэальнасці, паводле таго, дзе кожным днём нашага жыцця, вырашэннямі, які мы прымаем, мы прызнавалі тое, што Ты, Господ, які любіць, які клапоціцца, які прымае. Вось. Я прашу, Господ, каб сёння мы прымалі вырашэнне і мы жылі у адпаведнасці з ім. Я прашу, Господ, каб Ты быў не проста фонам, не проста нейкай надбудовай ці дадаткам да нашага жыцця. Господ, каб Ты быў нашым фундаментам, каб Ты быў апірышчам нашага жыцця і, Господ, мы атрымлі ўсе дабраславенні ад гэтага жыцця, нават у цяжкіх абставінах, нават сярод выклікаў. Прашу, Господ, за кожнага чалавека, які тут, і асабліва прашу за людзей, якім, магчыма, трэба прыняць вырашэнне ісці за Табой. Сказаць Табе словы малітвы пакаяння і папрасіць прабачэння і увайсці ў Твоё валадарства сёння ж. Слава Табе, Господ, за гэты час разам, за магчымасць быць у Тваім слове. Амінь. Попрошу присесть буквально на минуту. Спасибо, Данила, за проповедь. Я думаю, Белку будут помнить все очень долго. Есть такое небольшое объявление. Сегодня домашней выпечки не будет, поэтому все будет находиться вот там вот в кафе. Можете, то есть, подходить. Это одна из новостей. Да, вот. И вторая новость, о чем я хотел сказать, это последний ряд. Просьба последних два ряда убрать стульев, попрошу мужчин, для того, чтобы было удобно, то есть, передвигаться. К сожалению, плохая новость в том, что собрание закончено.
Но есть хорошая новость в том, что мы можем дальше общаться. И давайте использовать эту возможность. Воскресенье – это день, когда мы можем не только прославлять Бога, но мы можем и общаться, Его благодарить, рассказывать о том, как Он проявляется в нашей с вами жизни. Будем использовать это время, и давайте закончим молитвой благодати. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами. Аминь. С Богом!